На Гомельшчыне за 2025 на 17% знізілася колькасць кіберзлачынстваў. Усяго за год іх зарэгістравана каля 2300. Дадзеныя агучыў начальнік управлення ўнутраных спраў аблвыканкама Александр Шастайла падчас выніковай прэс-канферэнцыі. Пералічэнне грошай у фонды, інвестыцыі і купляне існуючых тавараў. Агульная сума ўрону ад кіберзлачыннасці па вобласці больш за 8 мільёнаў рублёў. Асноўны від – махлярства з выкарыстаннем компьютерных технологий. У целом ситуация со злочинностью по области характеризуется снижением по всех напрамках. В 2025 году на территории Гомельской области наблюдается снижение зарегистрированных преступлений по линии уголовного розыска более чем на 30%, снижено количество совершенных киберпреступлений, больше выявлено лиц, совершивших экономические преступления. Обеспечена дорожная безопасность, снижено количество дорожно-транспортных происшествий, в которых пострадали, погибли наши люди. Работа в этом направлении будет продолжена и также в 2026 году. Вялікая роля ў раскрыцці злачынстваў належыць развіццю рэспубліканскай сістэмы маніторынгу грамадскай бяспекі. З дапамогай камер выяўлена каля 4,5 тысяч правапарушэнняў. Пры гэтым падтрыманне правапарадку справа не толькі міліцыі. У прававой асвеце грамадзян дапамагаюць сродкі масавай інфармацыі. Прадстаўнікам вядучых медыа рэгіёна аб'явілі падзякі ўпраўлення ўнутраных спраў. У ліку адзначаных галоўны рэдактар тэлерадыёкампаніі «Гомель» Наталья Волынец.